спрабаваць на экскурсію ў пажарнай часці, не выходзячы з дому. Такую магчымасць прапануюць вартавальнікі абласнога цэнтра. У прыватнасці, супрацоўнікі гарадскога аддзела па надзвычайных сітуацыях для сваіх падпісчыкаў у сацыяльных сетках праводзяць онлайн-экскурсіі. Мерапрыемствы носяць прафілактычны характар, прызначаюцца ўсім цікаўным, але ў першую чаргу школьнікам на канікулах. Падчас прамых уключэнняў работнікі МНС знаёмяць гледачоў з сучаснай пажарнай тэхнікай і магчымасцямі аварыйна-выратавальнага абсталявання. Асаблівы інтарэс выклікае так званае баявое разгортаванне. Вось і чарговае відэа прысвяцілі планавым заняткам па адпрацоўцы тактычных дзеянняў, прытушэнні пажару і ліквідацыі надзвычайнага здарэння. Дадзім, што ў анлайне, а затым у запісу, урок паглядзелі сотні чалавек. В рамках республиканской акции «Каникулы без дыма и огня» спасатели города Гродно отошли от традиционных форм и методов работы и перешли на более современные. В настоящее время мы проводим онлайн-экскурсии, в ходе которых каждый ребенок может ознакомиться с бытом пожарных спасателей, с порядком выезда, с их тренировками, с нагрузками, которые испытывают спасатели ежедневно при несении дежурства. Онлайн-трансляцыі новыя для выратавальнікаў, але ўжо даволі папулярныя ў аўдыторыі формы работы. Плануецца, што падобныя дыстанцыйныя экскурсіі будуць праводзіцца цягам усяго лета. Дзякуючы чаму гледачы змогуць наведаць усе 9 пажарных часцей абласнога цэнтра, па ходу задаць цікавыя пытанні і атрымаць кампетэнтныя адказы спецыялістаў.